Яны чаканяць кожны крок, прадстаўнікі розных прафесій, дарослыя, школьнікі. Сёння яны чырвонаармейцы савецкай арміі. Айвар Абаленч у Брэсце не ўпершыню. У гэтым годзе ён увасабляе латвійскага абаронцу цытадэлі. Был такой командир полка, Лицитис, латыш, он красный латышский стрелок. Его дочки еще живы, живут в Латвии, который в первый день, командир полка 455-го, погиб именно здесь, на этой земле. Поэтому посчитал за честь воссоздать образ этого человека. Украіна, Расія, Польша, Іспанія. Ушанаваць памяць аб тых, хто абараняў цытадэль, прыехалі прадстаўнікі 11 краін. Упершыню сярод гасцей клубы з Чэхіі і Славакіі. Обязательно человек должен прочувствовать, пропустить через себя. Для этого реконструкторы работают с полной отдачей для того, чтобы показать, насколько это ужасно. Потому что война, которую сейчас показывают по телевидению, да, в кинофильмах, это выстрелы, там красивые какие-то каскадерские трюки. На самом деле это кровь, грязь, пот, мерзость. А не вот эта красивая картинка, которую постоянно молодежи показывают с экрана. Это не боевик. Статус лагера строгі. Усё як 21 чэрвеня 41-го. На тэрыторыі шэсць узводаў. У кожнага свая задача. Нехта абмяркоўвае стратэгічны план, іншыя патрулююць тэрыторыю, выконваюць гаспадарчыя заданні. Кітаец Ван Фа – магістрант Беларускага дзяржаўнага універсітэта. У Брэст прыязджае ўжо другі раз. Побач рэканструктар з Украіны Леанід Бондар. Вторая мировая война – это антифашистская война. Наша Китайская Народная Республика тоже союзник. Советская армия и советский народ – это наши товарищи и друзья. Помоги нам победители вместе, но фашизм. Поэтому это самая великая история. Приятно приезжать именно в саму Белоруссию и непосредственно в Брестскую крепость, так как для любого изучающего период Великой Отечественной войны и Второй мировой войны Брестская крепость имеет очень большое знаковое значение как первого дня и дня героизма. Пад гукі аркестра удзельнікі ваенна-гістарычнай рэканструкцыі прайшлі ад сцен цытадэлі да Брэсцкага Арбата, вуліцы Савецкай. Рэканструкцыя эпізоду гераічнай абароны Брэсцкай цытадэлі распачнецца ў 5 раніцы на Кобрынскім узмацаванні.